У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Крыжовы шлях сямейнага жыцця. Шчаслівы муж, які мае добрую жонку. Колькасць ягоных дзён падвоіцца. Дасканалая жонка цешыць мужа свайго. І ён дасягне паўнаты свайго ўзросту ў спакоі. Добрая жонка – гэта шчаслівая доля, якая дастаецца тым, хто баіцца Пана. Тады задаволена сэрца і багатага, і беднага, і ў кожную часіну вясёлы твар яго. Любасць добрай жонкі прыносіць асалоду яе мужу, а яе ўмеласць умацоўвае ягоныя косці. Дар Пана – маўклівая жонка, а выхаваная душа не мае цаны. Любасць над любасцю – сарамлівая жонка. І няма нічога больш каштоўнага, чым цнатлівая душа. Як сонца ўзыходзіць над вышынямі, так хараство добрай жонкі упрыгожанне дому яе. Ty za nas cierpiał od rana, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Стацыя першая. Езус асуджаны на смерць. Kłaniajem się Tobie, Panie Jezu Chryste, bo przez krzyż i muku swoją świat odkupił Ty. Кажам, бедны Езус, самотны, такі жудасны прысуд, несправядлівая смерць. Не гэтага хоча Бог, не жаласці. Прыняў усё з пакорай. Чаму? Што хацеў гэтым сказаць? Напэўна, вось што. Я хацеў бы, каб ты адправіўся на пошукі беднага ў сваёй хаце. Твая любоў павінна перш за ўсё пачынацца там. Я хацеў бы, каб ты прынёс добрую вестку перш за ўсё сваім родным, каб ты паклапаціўся пра свайго суседа. Аднак ці знаёмы ты з ім увогуле? Мы часта не ведаем, што дзеецца ў душы нашых блізкіх людзей. Мужа, жонкі, дзяцей. Чаму яны самотныя, бедныя? Дык ці жаласці хацеў Езус? Можа, Бог хацеў паказаць табе, што любоў пераможа ўсё, што любоў ведае, дзе чалавеку баліць. Не шукай беднага Езуса ў абразах. Шукай яго у сваёй сям'і. Тады зразумееш свой прысуд, зразумееш свой крыж. Ty za nas cierpiał od rana, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Стацыя другая. Езус бярэ крыж. Kłaniajem się Tobie, Panie Jezu Chryste, bo przez krzyż i muku swoją świat odkupił Ty. Узяў крыж, можа спляваны, акрываўлены, але ўзяў. Крыж мужа, жонкі, і ён бывае спляваны, аблаяны сваркамі, а можа ў кагосьці акрываўлены смерцю мужа, жонкі, дзяцей. Калі стаялі перад Божым алтаром маладыя, прыгожыя і шчаслівыя, ці думалі, што крыж будзе такім цяжкім, невыносным? Ці думалі, што яго трэба ўзяць, прыняць і несці ўсё зямное жыццё? Так некаторыя адракаюцца ад крыжа, кідаюць яго. Бо дзеці такія благія, што сэрца не мае да іх любові. Бо муж мала зарабляе,
А жонка кожны дзень крычыць і не ўмее зразумець, калі мне цяжка. Кідаюць крыжы, бегуць да іншых мужчын і жанчын, пачынаюць піць, разводзяцца. Калі б мы толькі ведалі, колькі сямейных крыжоў ляжыць на дарозе здрады, і яны нікому не патрэбныя, толькі Езусу. Ty za nas cierpiał od rana, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Стацыя 3. Езус падае першы раз. Kłaniajem się Tobie, Panie Jezu Chryste, bo przez krzyż muku swoją świat odkupił Ty. Езус упаў на калені, можа тварам на зямлю, у гразь, бруд. А колькі разоў сям'і бацька станавіўся на калені перад сном у сваім пакоі, колькі разоў падаў тварам да зямлі перад абразом святой сям'і. Ці бачаць нашыя дзеці, як моліцца тата, мужчына, бо, напэўна б, дзяцей уразіла б гэтая сцэна, калі бацька, аўтарытэт сям'і, кленчыць перад Богам. Падае ніцма на калені. Гэта значыць, што той, перад кім ён кленчыць, ён вялікі і магутны. Гэта значыць, што ён любіць Бога. Не па-мужчынску піць без меры, не па-мужчынску біць жонку, не па-мужчынску забыцца на добрыя словы, словы для маці, жонкі, дзяцей, а ўкленчыць перад тым, хто за цябе памёр на крыжы, гэта па-мужчынску. Ty za nas cierpiał od rana, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Стацыя 4. Езус сустракае сваю маці. Kłaniajem się Tobie, Panie Jezu Chryste, bo przez krzyż i muku swoją świat odkupił Ty. Марыя не супярэчыла, не прасіла, захавала ўсе словы сына ў сваім матчыным сэрцы, толькі глядзела на мукі, толькі разумела. Як часта жонка данімае мужа: чаму ты праводзіш больш часу ў гаражы, чым у хаце? Колькі можна бавіць часу са сваімі сябрамі? Чаму табе так цікава гэта, а не тое? А чаму кветкі мне не падараваў? Часта мужчыне патрэбен супакой у гаражы, а не крык дома. Гумар сяброў, а не надзьмутая жонка. У яго ёсць свае інтарэсы і хобі. А кветкі ён ужо надарыўся тады, калі яшчэ ў маладосці жонка была сарамлівая, любіла смяяцца і не піліла кожны дзень. Жанчыны, не адварочвайцеся ад сваіх мужоў. Ім патрэбна Марыя ў сям'і, якая не супярэчыць, не просіць, усё разумее і ціха моліцца, каб кветкі ўсё ж такі падарыў. Ty za nas cierpiał od rana, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, Maci żałaśliwa, Maci Boga, za nas zastупися. Стацыя 5. Дапамога Сымона Кірынейца. Kłaniajem się Tobie, Panie Jezu Chryste,
бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў ты. Вайна у сэрцы Сымона, абурэнню. Чаму гэта я павінен дапамагаць? Чаму я, а не хтосьці іншы? Мір у сэрцы Езуса. Я павінен данесці гэты крыж дзеля добра, дзеля любові да людзей. Мір і вайна пачынаюцца ўнутры кожнай сям'і. Калі мы хочам, каб мір сапраўды панаваў усюды, пачнем з таго, што палюбім адзін аднаго унутры кожнай сям'і. А так часта мы незадаволены. Нават проста усміхнуцца адзін аднаму, муж жонцы, жонка мужу, дзецям. Ты за нас цярпеў ад ранаў, Езу Хрысте, змілуйся над намі. Стация 6. Вероника вытирает твар Езусу. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысте, бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў ты. Мужность Вероники. Адвага выбегчы з натоўпу, не баючыся стражнікаў і атрымаць самае каштоўнае, самае важнае – адбітак на хусціне. Не хапае сем'ям, сучасным сем'ям, мужнасці, каб прабачыць, выбегчы з натоўпу сваёй гардыні і эгаізму і прабачыць, а за прабачэнне атрымаць адбітак Божага благаслаўлення для сям'і. Калі мы ўсе зразумеем, што ўсе мы грэшнікі, што і муж, і жонка, і дзеці патрабуюць прабачэння, нам будзе не цяжка, не страшна прабачаць іншых. Каб мы маглі прабачаць, нам патрэбна быць прабачанымі. Не разумеючы гэтага, вельмі цяжка сказаць: я прабачаю таму, хто прыходзіць гэтай надзеяй на прабачэнне. Ты за нас цярпеў ад ранаў, Езу Хрысте, змілуйся над намі. Стацыя 7. Езус падае другі раз. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысте, бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў ты. Вось паглядзі, я раблю гэта дзеля цябе, бо люблю, бо бязмерна цябе люблю. І замест руж я крывёю твой шлях акраплю, бо люблю. Не цяжка любіць тых, хто жыве на другім канцы свету, і намнога цяжэй тых, хто жыве побач з намі. Прасцей даць ежу галоднаму, чым прыняць блізкага чалавека такім, якім яго сатварыў Бог, з усім яго ўкладамі і грахамі. Цяжка падаць удваіх, але ўставаць удваіх лягчэй. Ты за нас цярпеў ад ранаў, Езу Хрысте, змілуйся над намі. Стация 8. Езус суцяшае іерусалемскіх жанчын. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысте, бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў ты. Езус кажа: не плачьте по мне, а плачьте по дзецях вашых. Не, Езус не хацеў нікога пакрыўдзіць гэтымі словамі. Проста ён нагадаў жанчынам, што іх дзеці патрабуюць іх ласкі, іх суцяшэння,
іх прабачэння. Без бацькоўскай апекі і прабачэння дзеці становяцца абыякавымі да жыцця, безнадзейнымі, праблемнымі. Часта плачам у храмах, пілігрымках, молім, наракаем. Чаму ў мяне такія дзеці? А потым самі сябе адказваем. Я ўжо не ведаю, што рабіць, каб іх навярнуць, змяніць. Я зрабіла ўсё, што змагла. Але ці ты лічыла з дзецьмі, калі яны хацелі ўзяць маленькае кацянё з вуліцы? Ці ты ездзіла з імі ў паход, ці ў пілігрымку, замест таго, каб купіць яго мабільнік? Ці ты малілася за іх кожны дзень і разам з імі? Ці ты хоць раз прасіла ў іх прабачэння? Бо не толькі дзеці павінны прасіць прабачэння, але і бацькі. Не думайце, што вы зрабілі ўсё, што змаглі. Яшчэ ёсць шмат рэчаў, якія вы не зрабілі разам. А перш-наперш вы павінны прабачыць іх, што яны такія, што не хапіла ім вашага сэрца і часу, вашай малітвы і любові. Зрабіце сваіх дзяцей шчаслівымі у дабрыні Божай. Ty za nas cierpiał od ranał, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Стацыя 9. Jezus падае 3 раз. Kłaniajem się Tobie, Panie Jezu Chryste, bo przez krzyż muku swoją świat odkupił Ty. Бывае, вашаму дзіцяці атрымоўваецца зрабіць дрэнны ўчынак. Што адбываецца, калі ён кажа вам: «Тата, я не хацеў, прабач». Што вы робіце? Абдымаеце і цалуеце яго? Чаму? Таму што такім чынам вы гаворыце яму, што любіце яго. Бог робіць тое ж самае. Ён ласкава любіць вас. Калі мы грашым і робім дрэнна, будзем старацца, каб і гэта прыблізіла нас да Бога. Скажам яму з пакорай: «Так, я ведаю, што не павінен быў так чыніць, але нават гэтае сваё падзеянне я аддаю табе». Ty za nas cierpiał od ranał, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Стацыя 10. З Езуса здымаюць адзенне. Kłaniajem się Tobie, Panie Jezu Chryste, bo przez krzyż i muku swoją świat odkupił Ty. Езус аддаў усё. Кроплі крыві, пот, боль, сваё адзенне. Ён разумеў, што адзенне – гэта толькі рэч. Толькі душу ён не аддаў вар'ятам. Толькі Богу. У рукі твае аддаю я дух мой. А мы ў нашых сем'ях забываемся аддаць душу Богу, сэрца Богу, а вось рэчам надаём важнае месца. Камп'ютар, тэлевізор, модны касцюм, еўраремонт. Увесь час жывём для заробку рэчаў, а не клапоцімся аб збаўленні душы. Калі бацька ў сям'і дае дзецям і жонцы сведчанне таго, што рэчы гэта не самае галоўнае, што трэба ўмець імі карыстацца, трэба ўмець іх рэалізоўваць, але нельга жыць для рэчаў, то тым самым дае адно з найважнейшых жыццёвых сведчанняў, што быць
важней, чым мець. Таму што людзей трэба любіць, а рэчамі валодаць, карыстацца, ніколі наадварот. Ty za nas cierpiał ад ранаў, Jezu Chryste, zmiłuj-się над нами. Стацыя 11. Езуса прабіваюць да крыжа. Кланяемся Табе, Пане Jezu Chryste, bo праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. У адзін дзіцячы сад прыйшоў добры дзядзя адукоўваць дзяцей. Тады ў садах, школах праводзілі антырэлігійную агітацыю. І вось дзядзя пасадзіў дзяцей у кружок на падлозе і стаў паказваць малюнкі. Атмасфера цудоўная, і раптам дзядзя паказвае абраз Маці Божай Чэнстахоўскай. Дзеці гавораць: «Гэта Чэнстахоўская Маці Божая. А адкуль вы ведаеце? У нас у касцёле вісіць, а ў мяне ў хаце, а ў мяне ў кніжцы ёсць такі абразік». Тады ён пытаецца: «А бачылі, каб яна хадзіла па вуліцы?» Цішыня. Тое ж самае было і з распяццем. «Вы бачылі калі-небудзь, каб Езус гуляў па вуліцы?» Цішыня. І тады дзядзя, задаволены і ўрачыста тлумачыць: «Вось бачыце, гэта дарослыя ўсё прыдумалі, а на самой справе Бога няма». І тады 6гадовы хлопчык устае і, зжаўшы кулачкі, кажа: «Ведаеце што? Мой тата вельмі разумны. Мой тата працуе прафесарам ва ўніверсітэце і вучыць студэнтаў. І ён кожны дзень становіцца перад распяццем на калені і моліцца. Мой тата ніколі не стаў бы на калені перад кімсьці прыдуманым». І дзядзя пайшоў, асаромлены, і больш ніколі не прыходзіў. 6гадовы хлопчык выйграў спор, а яго бацька Бог і не гаварыць пра Бога ані слова. Дастаткова таго, што ён штодзённа ўставаў на калені перад кімсьці, хто нават не бачны. Ty za nas cierpiał ад ранаў, Jezu Chryste, zmiłuj-się над нами. Стацыя 12. Езус памірае на крыжы. Кланяемся Табе, Пане Jezu Chryste, bo праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Святыя часта паміралі мучанічскай смерцю, бо ім дастаткова было ўбачыць самы вялікі жэст на зямлі — укрыжаванне Хрыста. Не трэба было гаварыць, чытаць ім пра Бога. Яны бачылі яго ўчынкі. Смерць Езуса стала іх жыццём. Так нашыя дзеці глядзяць на нашыя ўчынкі. Адна дзяўчына аставіла на дзвярах сваёй маці запіску: «Калі ты думала, што я не гляджу на цябе, ты прыклеіла мой першы малюнак на сцяну, і мне захацелася сядзець дома і маляваць. Калі ты думала, што я не гляджу на цябе, ты дала паесці аднаму збядзяламу кату. Менавіта тады я зразумела, што трэба клапаціцца пра жывёл. Калі ты думала, што я не гляджу на цябе, ты прыгатавала мне на дзень нараджэння торт. Я зразумела, што маленькія знакі ўвагі вельмі важныя. Калі ты думала, што я не гляджу на цябе, ты прачытала малітву, і я паверыла, што ёсць Бог, з якім заўсёды можна паразмаўляць. Калі ты думала, што я не гляджу на цябе, ты пацалавала мяне на ноч,
і зразумела, што ты любіш мяне. Калі ты думала, што я не гляджу на цябе, я бачыла, як па тваіх шчыках цякуць слёзы, і зразумела, што бывае ад слёз балюча. Але калі мы плачам, слёзы ачышчаюць нас. Калі ты думала, што я не гляджу на цябе, ты усміхнулася. Мне захацелася быць такой жа прыветлівай, як ты. Калі ты думала, што я не гляджу на цябе, ты клапацілася пра мяне. І мне хацелася стаць лепшай, чым я была. Калі ты думала, што я не гляджу на цябе, я ўсё бачыла. І мне хацелася сказаць табе дзякуй за ўсё, што ты зрабіла тады, калі ты думала, што я ўвогуле не гляджу на цябе. Ты за нас цярпеў ад ранаў, Езу Хрысте, змілуйся над намі. Стацыя 13. Езуса здымаюць з крыжа. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысте, бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Знялі з крыжа. Засталіся толькі цішыня і малітва Марыі. Невядома, хто моліцца лепш. Той, хто глядзіць на Езуса на абразе і бессэнсоўна паўтарае завучаныя сказы, альбо той, хто, гледзячы на Хрыста, думае пра каханую жонку, мужа, дзяцей. Не трэба спрачацца аб гэтым, хто лепш моліцца, у якім месцы, перад якім абразом, якімі словамі. Размова з Богом перамяняе. Пасля кожнай размовы з ім мы павінны станавіцца лепшымі. Калі ў тваім сэрцы гнеў і крыўда, стань на калені, раскажы ўсё Богу, папрасі Яго аб дапамозе і ўстань толькі тады, калі ў душы запануе мір і радасць. Ты за нас цярпеў ад ранаў, Езу Хрысте, змілуйся над намі. І Ты, Маці жаласліва, Маці Бога, за нас заступіся. Стацыя 14. Езуса кладуць у грабніцу. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысте, бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Чамусьці на Вялікдзень каля грабніцы мы становімся на калені і адыходзім дадому радасныя і светлыя, бо праз пост, малітву і міласціню мы прыйшлі да Божай любові і прабачэння. Езус паабяцаў, што калі мы будзем з ім, то мы станем лепшымі. Так яно і ёсць. А што з сям'ёй? Ці становімся мы лепшымі ў такім адказным рашэнні, як шлюб, саюз? Муж прыходзіць у сямейную кансультацыю з жальбамі на жонку. Ведаеце, моя жонка такая-сякая. Бывае, што я задаю адно даволі жорсткае пытанне, а ў дзень шлюбу яна была такой жа? Адказвае: ды не, тады яна была зусім іншай, яна была цудоўная. Але ж вы ёй абяцалі, што з вамі яна стане яшчэ лепшай. Вяртайцеся хутчэй дадому і выпраўляйце свае памылкі і недахопы. Так трэба было б сказаць хоць нямногія з тых, хто жыве ў
паламаным браку у стане адразу зразумець гэту яўную праўду. Ty za nas cierpiał od ranów, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Д'ябал ведае, што будучае свету залежыць ад сям'і, і калі ён знішчыць сям'ю, то тым самым парушыць Божы парадак у свеце. Божа, Ты даў нам святую сям'ю як прыклад. Учыні, каб мы, злучаныя ўзаемнай любоўю, наследавалі яе цноты ў нашых сем'ях і праз гэта дасягнулі вечнай радасці ў Тваім нябесным доме. Молимся у интенциях Папы Римского. Ojcze nasz, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас у спокусу, ale zbaw nas od złego. Amen. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Ty między żonami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Święta Maryja, Maci Boża, moli się za nas grzesznych, teraz i w chwilę śmierci naszej. Amen. Wieru u Boga, Ojca Всемогутного, Stworzyciela nieba i ziemi, i u Jezusa Chrysta, Syna Jego jedynego, Pana naszego, jaki był zaczaty od Ducha Świętego, narodził się z Dziewy Maryi, zamuczony przy Pąckim Pilacie, ukrzyżowany, pomiar i był pochowany, zeszł do otchłani. Na trzeci dzień uwoskres z pomierłych, uzeszł na nieba, siedzieć praworucz Boga Ojca Wszechmogutnego, odtul przyjdzie sądzić żywych i pomierłych. Wieru u Ducha Świętego, święty Kościół katolicki, jedność świętych, odpuszczenie grzechów, uwoskrzeszenie ciała, życie wieczne. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.